У імя Отца і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Вітайте, дорогие, на гэтай святой імшы. Радасна вас усіх бачыць. Гэтая святая імша ў нядзелю о 10 гадзіне заўсёды адпраўляецца ў інтэнцыі за парафіянаў. За ўсіх вас, тут прысутных, за вашыя сем'і, за вашых блізкіх, за ўсе справы, якія перажываеце, можа, праблемы. Таму будзем звяртацца да Бога, аддаваць Яму ўсё гэта, каб Ён прыходзіў у сваім слове, у сваёй прысутнасці, нас саміх аздараўляў, каб мы заўсёды ўзрасталі ў адносінах з ім. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся. Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже мой, всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, раку Божий, Сыне Отца, я Тебя речна себе грехи несет. Смилуйся над нами, я Тебя речна себе грехи несет. Прими моление наше, яки святишь праворучайца. Смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Тваіх верных і адары вечнай дабрынёю тых, хто прызнае Цябе стварыцелем і Панам, аднаві дадзенае ім жыццё і захавай адноўленае. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя.
Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Бог. Сосмаглые, усе ідіте до водов, і ви, які не маєте сребра, ідіте. Ідіте і купляйте без сребра і без платы за вино і молоко. Навошта вы адважаете сребра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насытіцца. Слухайце уважліва мяне і спажывайце добро, і няхай душа ваша насытіцца тукам. Схіліце вуха сваё і придзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Гэта Слово Божие. Пан насичає нас удосталь. Пан насичає нас удосталь. Пан милосердний і ласкавий, довготерпливий, шмат милостивий. Пан добрий до всіх, і милосердність Його над усіми створеннями Йогоними. Пан насичає нас удосталь. Очі всіх з надією глядять на Тебе, и Ты даешь им ежу свой час. Ты открываешь свою руку и вдосталь насыщаешь все живое. Пан насыщает нас удосталь. Пан справедливый на всех своих шляхах и верный на всех своих справах. Близкий Пан до всех, кто Його клича, до всех, кто клича Його у правде. Пан насичает нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, хто адлучыць нас ад любові Христа? Няшчасце ці прыгнёт, ці пераслед, ці голад, ці галеча, ці небяспека, ці меч. Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыні, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не хлебом одним буде жить чоловік, але кожним словом, що виходить з вуснав Божих. Аллилуйя.
Пан з вами. Благим. Читанне святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца адзін. А людзі, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў мноства людзей і злітваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае гэта месца і гадзіна ўжо позняя. Адпусці людзей, каб яны пайшлі ў паселішчы і купілі ежы сабе». Ён сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж сказалі яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». І загадаўшы народу сесці на траву, ён узяў 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў і, разламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні людзям. І ўсе ели і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Дарагія, сённяшняе першае чытанне пачынаецца з такіх слоў, што «сасмаглыя, ідзіце да водаў». То есть сасмаглыя, по-руску, может, это было те, кто жаждет, то есть кто адчувае гэту смагу, жажду. І самае цікавае, што вось далей прарок Ісая працягвае казаць, кажа: «І вы, якія не маеце срэбра, ідзіце, купляйце без срэбра. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам?» Вось цікавы гістарычны кантэкст менавіта гэтага паслання, у якім Ісая звяртаецца да народу габрэйскага, яно ўжо вельмі шмат часу знаходзіцца ў палоне. У палоне бабілонскай, і у іх, па сутнасці, ўжо няма ніякай надзеі нават, што гэта скончыцца. Вось Ісая для іх становіцца, не ведаю, такім святлом, такой маланкай на небе, якая вось у гэтай цемры, якая ў такой безнадзеі, кажа: «Ідзіце, ідзіце, і вось самае галоўнае, адчуйце гэту смагу Бога і папросту прыйдзіце да яго. Нічога больш рабіць не надо, ні купляць, ні плаціць. Вось прыходзьце і насычайцеся». І вось дзесьці такую сітуацыю мы сёння бачым у Евангелі. У Евангелі, так дзесьці калі разважаў, для мяне ўвогуле адкрываецца вся такая паўната любові Хрыста, паўната ягонай чалавечнасці. Паглядзіце таксама, што Евангелие пачынаецца адразу пасля смерці Яна Хрысціцеля. І Матвей расказвае так, што Христос асобна адплыў у месца пустыннае, каб пабыць адзін. Я думаю, што у кожнага з нас, хутчэй за ўсё, ўжо былі такія вось моманты ў жыцці, калі папросту хочацца пабыць аднаму, каб вось ніхто не чапаў. Вось Христос пасля смерці Яна Хрысціцеля, ён менавіта так сябе адчувае, што хоча пабыць адзін на адзін з сабой, адзін на адзін з Богам, дзесьці вось свой гэты боль перажыць. Але да яго пачынае прыходзіць натоўп, і вось сказана, што нават пешком, аж вось пехатой прыйшлі да Хрыста, і Христос над німі літуецца. Не ведаю таксама, ці у вашым жыцці была калі такая сітуацыя, вось, што, можа, так нават у сэрцах дзесьці сказалі, што я б гатоў быў і пешком туды ісці. Вось менавіта штосьці такое моцнае, штосьці такое вельмі для мяне важнае, што нават калі няма іншых спосабаў, няма ні машыны, няма таго, хто можа падвязе, вось я гатовы ісці нават пешком. І паглядзіце, што Христос, не гледзячы на свой боль,
нягледзячы на свае перажыванні, Евангелие кажа, што ён бачыць гэты натоўп і літуецца. Беларускае слово «літуецца» вельмі прыгожае таксама. Мне дзесь таксама па-руску спадабаўся больш пераклад, кажа, што сачувствие. Ён адчуў гэта сачувствие. Ён адчувае гэтую прагу народа, адчувае тое, што яны перажываюць, адчувае тое, з чым яны прыходзяць, і Христос літуецца, спачувае ім. Гэтае слово злітавацца, спачуваць, яно вельмі моцна звязана, мне здаецца, з такім перажываннем любові, як жанчыны толькі ўмеюць перажываць. Так як кожная маці любіць сваіх дзяцей, но, прабачце, ніводзін мужчына, ніводзін хлопец, ён не зможа так полюбіць. Як любіць, не ведаю, жонка свайго мужа, як бабуля любіць сваіх унукаў. Зноў жа, ніводзін мужик на гэта не здольны абсалютна. Больш за тое, не так даўно дзесьці для мяне асабістым адкрыццём стала, калі ў кнізе «Быцця» чытаем, што Дух Божы ўзносіўся над водамі, гэтае слово габрэйскае «дух», «руах», яно жаночага роду. Можете сабе ўявіць, у сённяшнім Евангеліі мы бачым такую усю паўнату любові нашай такой чалавечай мовай. Христос, як сябра, як чалавек, перажывае смерць блізкага сабе чалавека. Ён потым з такой чуласцю, з такім спачуваннем, як маці, менавіта літуецца над гэтым натоўпам. І далей паглядзіце, што адбываецца, што прыходзяць вучні, яны бачаць гэты натоўп, і яны не звяртаюцца да Хрыста з пытаннем, што нам рабіць, не ведаю, як мы іх накормім, а што будзе ўвогуле. Яны папросту так у лоб кажуць: пустыннае месца гэтае, гадзіна позняя, адпусці народ, каб яны пайшлі і купілі сабе ежы. Паглядзіце, што вучні, не гледзячы на тое, што яны прыбываюць з Хрыстом, што яны яго любяць, яны прыходзяць і кажуць: зрабі так, як мы хочам, зрабі па-моему. І Христос, мне здаецца, тут трэцяе вымярэнне гэтай такой айцоўскай любові. Ён кажа: не трэба ім ісці, вы дайце ім есці. Я думаю, што калі яны пачулі гэтую фразу, у них увогуле штосьці там пераставілася ў мазгу, потому што маючы там гэтыя 5 хлябоў, 2 рыбкі, напэўна, пытанне нараджалася, як мы гэта зробім. Менавіта Христос таксама выхоўвае сваіх вучняў, што ты прыйдзі да мяне і запытай, як гэта зрабіць. Што на маё слово будзе нейкі адказ. І менавіта гэта ўжо вельмі моцна звязваецца з першым чытаннем. Ісая, калі кажа, што прыйдзіце да мяне, прыйдзіце ўсе сасмаглыя. Далей, калі мы чыталі гэты ўрывак з Ісаі, ён так звяртаецца да народу, кажа, што як снег і дождж падае на зямлю і навільжае яе, так маё слово не вернецца да мяне, пакуль не прынясе плён у тым, хто слухае гэтае слово. Браты і сёстры, мне здаецца, што сённяшняе такое слово ключ, такое слово пасланне, калі мы прыходзім у касцёл, менавіта запытаць у Бога: а якое тваё слово на маё жыццё? Як ты мяне бачыш? Якая твая менавіта воля? Можа, варта таксама на сябе паглядзець, як я прыхаджу да Бога і кажу: зрабі па-моему, не ведаю, аздараві мае адносіны з мужам, зрабі, каб дзеці былі, не ведаю, больш паслухмяныя, іншае. А ці я задаю сабе пытанне: а як ты хочаш? Таму што Слово Божае, яно мае вялікую моц, калі я яго слухаю, калі я яго чую, яно перамяняе маё жыццё. Не так даўно таксама з адной дзяўчынай з нашай моладзі размаўляў, яна мне так кажа, што, я думаю, ведаеце, мы ездзім кожны год на 8 дзён на рэкалекцыі летам. Слово Божае, адарацыі, вельмі шмат малітвы. Яна мне кажа: я з года ў год заўсёды чакаю на гэтыя 8 дзён, таму што там нарэшце магу насыціцца, напоўніцца. Выязджаю з рэкалекцыі напоўнены. Пасля пілігрымкі, кажа, пачала чытаць Евангелие паводле святога Марка, наколькі для мяне было такім здзіўленнем вялікім, што я ў штодзённасці магу напаўняцца. Я чытаю гэтае слово і бачу сябе. Я маю нейкія праблемы, і яно адказвае на мае праблемы. Слово Божае, якое мы чуем, Слово Божае, якое касцёл да нас прамаўляе кожны дзень,
яно мае такую моц, каб змяняць гэтае жыццё. Сёння таксама ў гэтую нядзелю прыпадае для нас, братоў францішканаў, вельмі вялікая ўрачыстасць, вялікі ўспамін Маці Божай Анельскай з Парцюнкулі. Заўсёды гэта 2 жніўня абыходзіцца, проста што сёння нядзеля, не ўспамінаем пра гэта. Святы Францішак вось у Парцюнкулі, можа хтосьці быў з вас у Асізе, гэты касцёл, гэтая базіліка мае такую спецыфіку, што ёсць маленечкая каплічка, якую адрамантаваў святы Францішак вось так у цэнтры, а вакол яе здаравенная такая базіліка пабудаваная. І вось заходзячы ў базіліку, можна ўбачыць гэты маленькі касцёл. Гэтая базіліка, яна звязаная з тым, што святы Францішак, ён калісьці вось пачуў такі голас Хрыста, каб у гэтым месцы грэшнікі маглі паяднацца з Богам. Такі вось адпуст за свае грахі можна было атрымаць толькі ў Іерусаліме, каб зрабіць вось пілігрымку, ці там па моры, ці пехатой, каб вось памаліцца ў святой зямлі. Парцюнкуля стала другім месцам, дзе вось усе грэшнікі, бедныя, нягледзячы на свой статус, яны маглі прыйсці, прыступіць да споведзі, атрымаць адпушчэнне грахоў, атрымаць адпусты свае грахі. Але самае цікавае, што Францішак гэта таксама зрабіў пад уплывам таго, што ён пачуў Божае Слова. Я думаю, што калі вы паразмаўляеце з братамі, з сёстрамі законнымі, тыя, якія пайшлі за Хрыстом, вядома, што нам дзесьці падабаюцца, не ведаю, капуцыны, там, сёстры-місіянеркі, яшчэ іншыя, салезіяне, можа. Але вось апошняе такое дзесьці самае моцнае слово ў нашым пакліканні, ў нашым адказе, яно заўсёды здарылася пад уплывам Божага Слова. Божае Слово мяне запрашае да чагосьці таго, чаго я сам сабе не ў стане уявіць нават. Ну, хай будзе так. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста ўзнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелле і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молімся за нашу архідыяцэзію, каб, захоўваючы еднасць са сваім пастырам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім.
Молімся за тых, хто терпіць з-за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Христом. Цябе просім. Молімся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Цябе просім. Молімся о Божым благаслаўленні, дарах Духа Святога, здароўі фізычным і духоўным, супакою, вытрымкі для Платона на час службы ў войску. Цябе просім. Молімся о Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, здароўі для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы ўмелі святкаваць нядзелю, Дзень Пана, прысвячаючы наш час Богу і бліжнім. Цябе просім. Всемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае дабро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя. Праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Міласэрны Божа, з ласкі Тваёй асвяці гэтыя дары
якія мы прыносім Табе як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы самі сталі да Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб яны сталіся целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу.
Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наши, як і ми отпускаем виноватым нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий, який береш на себе грахи світу, Адарми нас упокоє. Вось Езус Христус, баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную.
Боже, Ти дав нам хліб з неба, який давав осолоду, і кожному дав смак. Усім Тебе неугодным, коли до стола Твоего приходим. Дякую, Боже, за тело и кровь Твою, и за дары Господня. Славим Тебе. Дякую, Боже, за тело и кровь Твою, и за дары Господня. Славим Тебе. Промочно смотришь щедрый и верный, вызвали скуда врагу, как мы могли перемениться, простаемницы наисвятейшая. Дякую, Боже, за тело и кровь Твою, и за дары Господня. Славим Тебе. Дякую, Боже, за тело и кровь Твою, и за дары Господня. Славим Тебе. Ой, зорных пышных для детей тянет Твой милый, очистить и вылечить наши сердце и телы, и таємничим чином поведи их на небо, а тут на землі ратує могутной Твоей оборона. Дякую, Боже, за тело и кровь Твою, и за дары Господня. Славим
Молимся. Боже наш Ойче, отуляй неспынной опекою усіх, кого Ты аднаўляеш нябесным сакраментам. Не адмаўляй ему сваёй дапамозе і ўчыні годнымі вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Прысядьте, калі ласка, паслухайце парафіяльны аб'яв. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў касцёл на мінулым тыдні. Дзякуем усім за ахвяраванне на аднаўленне буцлаўскага абраза святога Францішка, які знаходзіцца цяпер у нашым касцёле. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 4 жніўня успамін святога Яна Марыі Вянея прэзбітэра. У чацвер 6 жніўня свята перамянення Пана. У суботу 8 жніўня свята святога Дамініка прэзбітэра, заснавальніка ордэна прапаведнікаў. У суботу 29 жніўня адбудзецца аўтобусная пілігрымка на ўрачыстасць кансакрацыі касцёла ў Жупраны. Адпраўленне аўтобуса а 8:30 з паркоўкі каля гандлёвага цэнтру Тройка у Маладзечні. Прыпынак каля касцёла ў Лебедзеве а 8:50. Кошт удзелу 20 рублёў, запісацца можна ў нашай парафіяльнай краме. 4 жніўня свае імяніны будзе адзначаць наша сестра Яна. Віншаваць яе і маліцца таксама за яе будзем у наступную нядзелю 9 жніўня а 12:00. І такая вельмі важная, трошку смутная аб'ява, што нашу братнюю супольнасць у Маладзечні не абмінулі персанальныя змены. Таму ў наступную нядзелю 9 жніўня падчас святой імшы а 10:00 будзем дзякаваць брату Владзіславу Мінько за 5 год служэння ў нашай парафіі. Брат Владзіслаў накіроўваецца ў Менск, у Новую Баравую, дзе будзе пробашчам парафіі святога Францішка. Таму заахвочваю сапраўды дзесьці на працягу тыдня маліцца за яго з падзякай за ўсё тое добрае, што тут зрабіў, але таксама аб духоўнай моцы і сілах для яго на новым месцы па слузе. Таксама падчас гэтай святой імшы адбудзецца ўвядзенне новага пробашча брата Сергея Гусара і прыняцце ім служэння ў нашай парафіі. Таму таксама прашу аб малітве за мяне, аб мудрасці, каб сапраўды дзесьці ў святле Божага слова распазнаваў Божую волю і разам мы крочылі тут з вами. Дзякуй усім за супольную малітву на перажыванне гэтай нядзелі, гэтага тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Дякуем Богу. Святый Архангеле Михайле, Не забыл я цуды Твои, о Пане ласкавый и милосердный, Ты усим, кто молится Тебе. Скажи, когда ешь, и свой заповед, не забыл я цуды Твои, о Пане ласкавый
хтосьці з парафіян хоча далучыцца да цырымоніі развітання з нашым пробашчам, у канцы касцёла стаіць скарбонка, там можна злажыць свае ахвяраванні. Калі хто жадае, запрашаем.